Як беларусы галасуюць на прэзідэнцкіх выбарах у Польшчы? У Караля Наўроцкага ёсць псеўданім, пад якім ён хваліць Караля Наўроцкага. Праз пагрозу Расіі ў Польшчы будуць рассылаць жыхарам трывожныя кніжкі. Што гэта такое? Гэта падкаст зроблены ў Польшчы пра польскую палітыку і, канешне ж, пра выбары ў прэзідэнты Польшчы, якія адбудуцца ўжо летам. З вамі зноў Максім і Кірыл. Славамір Мэнсон. Мне падаецца, уже наш трэці выпуск і рвецца ў другі тур. І гэтым разам мы, я так разумею, што найбольш сур'ёзна будзем гэта абмяркоўваць. Такое пытанне. Хто больш небяспечны для Рафала Часкоўскага ў другім туры? Караль Наўроцкі, самы верагодны яго супернік, ці ўсё ж такі Славамір Мэнсон? Так, сябры, насамрэч мы ўпершыню, здаецца, настолькі сур'ёзна абмяркуем асобу Славаміра Мэнсона ў кантэксце прэзідэнцкіх выбараў, бо даследаванні з апошніх тыдняў паказваюць, што той выразны тренд, пра які мы размаўлялі яшчэ ў мінулым выпуску, робіцца яшчэ больш выразным, і ўсё больш і больш даследаванняў паказваюць, нават калі не тое, што Славамір Мэнсон абганяе Караля Наўроцкага, але прынамсі тое, што ён яго вельмі моцна даганяе. І разрыў паміж імі складае ў некаторых даследаваннях 1% ці 2%. То бок верагоднасць таго, што Славамір Мэнсон патрапіць у другі тур, можна ацэньваць як усё большую і большую. Як на гэта рэагуе ПіС? Калі гаворка пра права і справядлівасць, то, на мой погляд, у іх пачынаецца лёгкая паніка, ці, прынамсі, лёгкая трывожка. Вось гэта бачна па іхніх дзеяннях, напрыклад, па тым, як яны выкарыстоўваюць тыя ці іншыя падзеі на карысць сваёй кампаніі, ці, напрыклад, тое, што самі Яраслаў Качынскі ўсё больш і больш ангажуецца ў ход перадвыбарчай кампаніі. Ці рэагуе сам кандыдат Караль Наўроцкі ніяк на гэта? Калі гаворка пра кандыдата, які ўжо не незалежны, ужо не абыватэльскі, толькі наш партыйны кандыдат, то па шчырасці я далей прытрымліваюся свайго меркавання, што гэта картонны кандыдат, які проста сапраўды не гатовы да гэтай ролі, да гэтай кампаніі. Вось. Насамрэч, яму спачатку балатавацца, не ведаю, у мэры нейкага горада, напрыклад, прайсці вось такую кампанію ў больш лайтовым рэжыме і толькі пасля таго кандыдаваць на пасаду прэзідэнта. Але нам проста нічога не кажа, тыпу, не галасуйце за Мэнсона, галасуйце за мяне. Не, я, прынамсі, не чуў чагосьці такога, але такія падколы ёсць з боку Рафала Часкоўскага, напрыклад, у бок Славаміра Мэнсона. Што кажа? Скажам так, крытыкуе ягоныя погляды, нават называючы ў адным з выступаў яго гладкаліцым. Вау. Так, вось той гладкаліцы чалавек. Так, па шчырасці гэта крынж. Так, я таксама глядзеў гэты выступ Часкоўскага з лёгкім фейспалмам, бо, так, крыху такі дзіцячы садок, па шчырасці. Окей, давай вяртацца да другога туру. Вось выбаршчыкі левых, выбаршчыкі шыманагалоўных. І за каго яны будуць галасаваць у другім туры? Агулам апошнім часам чуць такое меркаванне, што Славамір Мэнсон больш небяспечны контркандыдат для Рафала Часкоўскага, аніжэлі Караль Наўроцкі. І па шчырасці гэта меркаванне даволі валіднае. І калі мы, напрыклад, уявім сабе сітуацыю, што ў другі тур праходзіць Караль Наўроцкі. О, гэта дастава прыехала. Што там нам прывезлі з церву? Ой, пакідай камеру, давайте есці і потым даздымаем. A few moments later. Прабачце, было так смачна, што не было часу засняць. Усё з'елі. Калі хочаце таксама есці смачную ежу на дастаўцы, замаўляйце ў TMA. Яны толькі што запусцілі сваю даставу і цэны там ніжэй, чым у агрэгатарах, бо няма камісіі гэтых самых агрэгатараў. А для нашых глядачоў-глядачак ёсць адмысловая зніжка ў 10% па прамакоду «Зроблена». Каб зрабіць заказ, спасылка ёсць у апісанні пад гэтым відэа. Прамакод працуе да 30 красавіка, таму не цягніце і замаўляйце. І смачна есці. А цяпер паспрабуем паразважаць пра то, як прагаласуюць выбаршчыкі меншых кандыдатаў у другім туры. І, напрыклад, калі мы ўявім сабе сітуацыю, што ў другі тур праходзіць Караль Наўроцкі і становіцца галоўным супернікам Рафала Часкоўскага, то, напрыклад, ён адназначна не можа лічыць на ўсе галасы Славаміра Мэнсона. Вось апошнім часам ужо з'явіліся даследаванні, якія дазваляюць зазірнуць у думкі выбаршчыкаў Мэнсона
І згодна з гэтымі дадзенымі каля 60% патэнцыйна могуць прагаласаваць за Карля Наўродскага. За Карля Наўродскага ці за Часкоўскага? За Карля Наўродскага. Так. Каля 25% за Часкоўскага і яшчэ там каля 15-20% плануюць проста застацца дома. Ну, але гэтага будзе недастаткова для Наўродскага, для перамогі. Хутчэй за ўсё недастаткова. Плюс існуе яшчэ адна праблема з Карлем Наўродскім. Існуюць меншыя кандыдаты таксама правыя. Так, як, напрыклад, Гжегаш Браўн, Марек Якубяк, Становскі, напрыклад, таксама, так. І вось электараты гэтых людзей яшчэ менш ахвотна, хутчэй за ўсё, прагаласуюць за кандыдатуру Карля Наўродскага. Ну, а левыя і шманагалоўныя людзі? Калі гаворка пра левых, то ну, тут вядома, ведаеш, будзе цяжка знайсці кагосьці з выбаршчыкаў левых, хто ў другім туры падтрымае Карля Наўродскага. Калі гаворка пра шманагалоўню, то тут сітуацыя можа быць падобнай да канфедэрацыі, толькі наадварот. Так, то бок больш за палову, там прыкладна 2/3, можа да 70% прагаласуюць за Часкоўскага, нехта застанецца дома і, магчыма, там нейкі 10% патэнцыйна могуць прагаласаваць за Карля Наўродскага. З гэтым зразумела. А цяпер давай іншая сітуацыя. Калі ў другі тур трапляе Мэнсон? Калі ў другі тур трапляе Мэнсон, вось гэтая сенсацыйная, скажем так, сітуацыя, якую ўжо абсалютна не можна выключыць. Вось яе верагоднасць расце з кожным тыднем, насамрэч. То тут, як кажуць у Польшчы, една велька невядома. Ось, бо з аднаго боку, так, канешне, Славомір Мэнсон атрымае вось галасы свае з першага тура. Так, ну, як вядома, калі ўсе... Ну, магчыма, нават больш, бо будзе пэўная мабілізацыя дадатковая. Так, вось ёсць такі момант, што калі патрапіць Славомір Мэнсон другі тур, то гэта настолькі падыме, это будзе такі эмацыйны ўздым увогуле для людзей патэнцыйных выбаршчыкаў Славоміра Мэнсона, што гэта можа проста пачаць выглядаць як нейкае, як кажуць па-польску, поспаліты рушэнне. Так, то бок вось такі аддольны працэс, калі вось народ шчыльнымі радамі так вось прыйдзе прагаласаваць. Акрамя таго, за яго больш ахвотна прагаласуюць выбаршчыкі Гжегажа Браўна, пана Гашніцы, Марека Якубяка. Ну, все правыя кандыдаты. Так, калі будзе Славомір Мэнсон у другім туры, гэта будзе першы выпадак за больш чым 2 дэкады, калі ў другім туры будзе нехта з-поза вось гэтага падзелу попіс. Так. Гэта будзе нейкая такая свежасць. Ось, і таму існуе верагоднасць, канешне, што прыйдзе яшчэ больш людзей. Але ёсць адна рэч. Што з выбаршчыкамі Карля Наўродскага? Што? Калі Карль Наўродскі не патрапіць у другі тур, то гэта значыць, што за яго прагаласуюць, ну, там, прыкладна 20 з кавалачкам адсоткаў. А гэта азначае бетон, так званы, то бок жалезны электарат права і справядлівасці. Ці гэтыя людзі патэнцыйна ўвогуле хочуць прагаласаваць за Славоміра Мэнсона? Канешне, нейкая частка іх дакладна так, бо яны прагаласуюць не за Славоміра Мэнсона, а супраць Рафала Часкоўскага. Але там ёсць даволі вялікая група людзей, людзей найбольш сталого ўзросту, напрыклад. Ось, пенсіянеры і такія, ведаеш, ну, старэйшыя за 70 гадоў, напрыклад, якія не карыстаюцца інтэрнэтам асабліва, а якія глядзяць тэлебачанне, напрыклад, вось, і чэрпаюць інфармацыю і свае веды менавіта адтуль. То я абсалютна не ўпэўнены, што будзе з гэтымі выбаршчыкамі. Дарэчы, на гэты конт даследаванняў я яшчэ пакуль што не бачу. Можа, не загаласуюць на Карля на Рафала Часкоўскага. Не. Тут гаворка хутчэй пра тое, што яны могуць застацца дома. Ось, у выніку панізіцца фрэквенцыя, то бок яўка, так, ну і карацей працэнтным выражэнні галасы могуць разлажыцца крыху інакш. Сёння мы вырашылі пазнаёміць вас з Люблінам. Гэта прыгожы і старажытны горад на ўсходзе Польшчы, які мае важнае значэнне не толькі ў польскай, але і ў беларускай гісторыі. З Варшавы да Любліна крыху больш за 180 кіламетраў. А каб хутка і зручна даехаць туды на сваім аўтамабілі, дастаткова выехаць на трасу С-17 і прыкладна праз 2 гадзіны вы ўжо будзеце на месцы. А партнёр нашай падарожніцкай рубрыкі створаная беларусамі аўташкола Дэніс Драйв. У Дэніс Драйв можна вучыцца ў Варшаве і ва Ўроцлаве. Там можна як вывучыцца на правы, так і палепшыць свае скілы за стырном. І ўсе кантакты і неабходныя спасылкі вы ведаеце дзе. У апісанні пад гэтым відэа. Дарэчы, Люблін – адзін з найстарэйшых гарадоў Польшчы.
А ягоныя пачаткі гісторыкі датуюць на 9 стагоддзе. Прыкладна таксама, як найстарэйшы горад Беларусі, то бок Полацк. І нягледзячы на бурную гісторыю нашага рэгіёну, у Любліна атрымалася захаваць непаўторную атмасферу. А што рабіць у Любліне? Ну, перадусім, я раю ўсім запаркаваць сваё аўто, не даязджаючы да сціслага цэнтру, і пайсці ў стары горад пешшу. А па дарозе вас чакае вялікая колькасць архітэктурных забыткаў, сярод якіх гарадская ратуша, капліца Святой Троіцы, Трынітарская вежа, старая ратуша, дзе месціўся каронны трыбунал, ці кракаўская брама. Ну і, канешне ж, галоўнае, гэта каралеўскі замак у Любліне. Гэта вельмі цікавы помнік неагатычнай архітэктуры, які паўстаў яшчэ ў 12 стагоддзі. І, дарэчы, тут, у Люблінскім замку, у 1569 годзе была падпісаная Люблінская унія, у выніку якой паўстала новая федэратыўная дзяржава, Рэч Паспалітая двух народаў, якая аб'ядноўвала нашу з вамі дзяржаву, Вялікае княства Літоўскае і польскую карону. І хуткае нагадванне. Калі у вас яшчэ няма правоў ці вы хочаце палепшыць свае скілы за стырном, звяртайцеся ў аўташколу Дэніс Драйв. Створаная беларусамі аўташкола працуе ў Варшаве і ва Вроцлаве, а ўсе неабходныя спасылкі і кантакты ёсць у апісанні пад гэтым відэа. Калі падводзіць вынікі. То, што Рафал трапляе ў другі тур, ужо 100%. Хто для яго больш небяспечны супернік? Ці гэта Караль Наўроцкі, ці гэта Славамір Мэнсан? Патэнцыйна Славамір Мэнсан, таму што вось будзе подых свежасці, так, тое, што ён зможа змабілізаваць, магчыма, яшчэ больш людзей на другі тур. Варта памятаць, што грамадзянская платформа і штаб Часкоўскага рыхтаваліся ўвесь час на суперніка Караля Наўроцкага. І тут будзе вось нехта абсалютна новае. І это будзе абсалютна новы наратыў, абсалютна новы план увогуле дзеянняў. Так? А трэба памятаць, што паміж першым і другім туром усяго толькі 2 тыдні. Это спрынт, гэта вельмі кароткі час насамрэч. І трэба будзе проста перабудаваць увогуле увесь свой наратыў. Я думаю, што хутчэй за ўсё яны ўжо пачалі рыхтавацца. Я хацеў сказаць, што зараз ёсць час. Што цікава, яшчэ прыкладна 3-4 тыдні таму я заўважаў адзін тренд. Ось, я сачу за рознымі СМІ, і, напрыклад, у СМІ вельмі моцна прыхільных ураду Туска, напрыклад, ТФН, пачалі крыху фаварызаваць Славаміра Мэнсана, бо яны гулялі на аслабленне права і справядлівасці. Апошні тыдзень і у СМІ прыхільных ураду, і, напрыклад, карыстальнікі, такія, інфлюэнсеры, скажем так, у тым жа твітары прыхільныя кааліцыі 15 кастрычніка, яны пачалі моцна тапіць анты-Мэнсан. Павыцягвалі ўсё, што ёсць, нейкія нават ягоныя відэа там 10гадовай даўніны, так, дзе ён там мог сказаць нешта там, скажем, больш ці менш глупае, так, ці тое, што не супадае з ягонымі поглядамі ў дадзены момант, так. Ну і пачалі яго вельмі моцна атакаваць, бо я яшчэ так пару дзён таму заўважыў гэта і падумаў, што яны спужаліся. Ну да, ён становіцца больш небяспечным. Яны спужаліся, бо гэта сапраўды стварае для них небяспечную сітуацыю, плюс, верагодна, яны маюць нейкія даследаванні ўнутраныя, партыйныя. У дадзены момант партыі прыкладна там, я думаю, раз на тыдзень робяць такія вельмі такія грунтоўныя даследавання. Ім бліжэй будзе да выбараў, то нават штодзённа будуць мець такі манітор, так, вось, дзе слупкі будуць проста рухацца ў залежнасці ад таго, там, што сказаў кандыдат проста так у дадзены момант. Ну добра, то бок калі у другім туры будзе Славамір Мэнсан, другі тур будзе надзвычайна цікавы. Гэта будзе ўвогуле абсалютна надзвычайная сітуацыя, якой не было 25 гадоў насамрэч. Ось 25 гадоў пасля выбараў у 2000 годзе. Назіраем пакуль за падрыхтоўкай да першага тура. Вы пакуль можете паставіць лайк пад гэтым відэа, напісаць каментар у падтрымку, падтрымаць нас на Баймі Кофі ці Патрэоне, падзяліцца відэа з сябрамі. Вось, а мы працягваем гэты выпуск далей. Сябры, і ў дадзены момант вы можаце зрабіць паузу і напісаць таксама ў каментарах, як на вашу думку, хто можа быць больш небяспечным контркандыдатам для Часкоўскага. Ці гэта будзе Славамір Мэнсан, ці Караль Наўроцкі. Наступная тэма. Як беларусы, зразумела ўжо з польскімі пашпартамі, беларуская меншасць галасуе ў Польшчы. Што мы пра гэта ведаем? Я даволі даўно, яшчэ гадоў 15 таму, чуў пра такую анамалію, што беларуская меншасць, яна такая вельмі моцна продэмакратычная і абсалютна не
кансерватыўная. Канешне, вельмі цяжка вылучыць з агульнай колькасці галасоў галасы беларусаў, бо галасаванне тайнае. Так? Ніхто не ведае, хто пакінуў гэтую карту для галасавання, і невядома, ці гэта быў беларус ці не беларус. Але можна паглядзець на гэта праз прызму таго раёну, дзе кампактна жыве беларуская меншасць. Пра гэта мы ўжо таксама некалі распавядалі асобны выпуск. То бок гэта повяд Гайнаўка. Вось. А дакладна, калі больш дакладна, гэта 4 гміны. Гэта Чыжы, Дубічы царкоўная, Орля і сама Гайнаўка. Гэта тыя гміны, дзе беларускае менавіта насельніцтва, этнічныя беларусы складаюць больш за 60%. Калі я паглядзеў на вынікі выбараў у паветах за апошнія, скажем так, прыкладна 20 гадоў, пачынаючы з 2007 года, то заўважная вельмі выразна і вельмі моцна адна анамалія. Калі мы паглядзім на мапу, вось нават мы зараз выведзем для прыкладу на пачатак 2007 год, гэта былі выбары парламенцкія. І ўсё падляскае воеводства, яно ўсё сіняе, то бок права і справядлівасць. Але менавіта вось адна чырвоная плямка, якая была на мапе, гэта повяд Гайнаўка. Там перамагла левіца. Вау. Так, у той момант яна яшчэ называлася ЛІД, то бок левіца і дэмакратія. Так? Вось. І у той час перамаглі яны. Таксама, калі мы паглядзім, напрыклад, на вынік выбараў у 2010 годзе, вось нават мы дадзім таксама графіку, дзе будзе бачна другі тур прэзідэнцкіх выбараў, калі змагаліся паміж сабой Яраслаў Качынскі і Браніслаў Камароўскі. Браніслаў Камароўскі у Гайнаўцы, у горадзе Гайнаўка ў дадзеным выпадку, здабыў амаль што 82% галасоў. То бок Яраслаў Качынскі там увогуле не зайшоў нікому. Ну і таксама і ў іншых выбарах у 15-м, у 19-м і у 20-м годзе выразна бачна, што вось менавіта гэты павет, ён вельмі моцна выбіваецца з агулу падлескага воеводства. Слухай, у меня тут, пакуль ты распавядаў, нарадзілася пару гіпотэзаў. Я папрашу не абражацца адразу жыхарак Гайнаўцы. Вось пра першыя выбары, калі ты казаў, што прагаласавалі за левых, ці не пацвярджае вось ўсе гэтыя гісторыі пра тое, што беларусы, якія жывуць у Польшчы, найбольш камуністычныя, праваслаўныя і гэтак далей, і вось яны гістарычна больш галасавалі за левыя, гэта плюс-мінус окей, вельмі ўмоўна, але нашчадкі камуністаў. Вельмі ўмоўна. Прабачце, левыя. Ці не працуе гэта так? Насамрэч, ведаеш, я, рыхтуючыся да сённяшняга выпуску, пералапаціў увесь проста інтэрнэт. Сур'ёзна. Я шукаў, прынамсі, чагосьці такога, больш сур'ёзнага, каб нейкі сацыёлаг выказаўся на гэты конт. Ось, чаму яно так? Адзінае, што мне атрымалася знайсці, гэта таксама ёсць такі разважанні. Так? То бок не падмацаваныя нечым навуковым. Так? Гэта проста вось такі разважанні, таксама, як мы зараз з табой будзем на гэтую тэму разважаць. Ведаеш, я прыйшоў да парачкі высноваў. Па-першае, тое, што гістарычна, магчыма, вось беларуская меншасць не асабліва моцна падтрымлівае польскі кансерватізм, які яшчэ падмацаваны заўсёды такім, у большай ці меншай ступені заўсёды, аднак, нацыяналізмам. Так? І магчыма, вось менавіта таму яны так выбіваюцца на фоне таго, што вакол іх. Так? Плюс яшчэ адна рэч. Напрыклад, польскія кансерватысты, гэта і права і справядлівасць, і канфедэрацыя таксама, яны, напрыклад, заўсёды вельмі моцна гуляюць на памяці. Ёсць у польскай гістарыяграфіі такое паняцце, як жаўнеры выклянчы, так, проклятыя жаўнеры. Гэта афіцыйны празднік з'явіўся. Так, падчас кіравання права і справядлівасці з'явілася афіцыйнае дзяржаўнае свята. Гэта не дзень вольны ад працы, так, але гэта дзень святкуюць. І нават у Гайнаўцы, напрыклад, польскія нацыяналісты ладзяць маршы. Сярод жаўнераў, гэтых проклятых жаўнераў, так, было шмат сапраўды добрых людзей, якія змагаліся з камуністычнай уладай у падполлі і пасля вайны рабілі ўсё магчымае, каб вытрываць як мага дольш. Так? Але сярод іх былі і асобы
не асабліва добрая. Ну і перадусім гэта, канешне, Ромуальд Райс, буры. Ось гэта той чалавек, які і ў Польшчы таксама прызнаны ваенным злачынцам. Вось, і рабіў этнічныя чысткі у павеце Гайнаўскім. Ну, перадусім, канешне, найбольш вядомы выпадак гэта вёска Заляшаны. Ось, калі проста былі забітыя там, ну, там, канешне, гэта абсолютна ніякім чынам не можна параўнаць з тым, што было на Валыні, так, бо абсолютна іншы маштаб увогуле. Але ўсё ж такі было забіта некалькі сем'яў разам з дзецьмі малымі і гэтак далей. І, на мой погляд, сярод беларусаў, канешне, гэта толькі меркаванне. Ось, сярод беларусаў, вось беларускай меншасці гэтая памяць існуе. Вось, і магчыма, праз гэта партыі, якія вось асацыююць сябе з проклятымі жаўнерамі, таксама не могуць вось атрымаць большай падтрымкі. Бо, скажем так, як нешта варожае можа ўспрымацца. А ці правильно разумееш, што зараз галасуюць больш не за левых ужо, а за кааліцыю абывательскую? Дакладна. Вось апошнія выбары, дзе менавіта левыя там так выразна перамаглі, насамрэч гэта быў адзіны павет у 2007 годзе. Адзіны павет ва ўсёй Польшчы, дзе левыя перамаглі. Вось проста, калі там паглядзець мапку, там вось чырвоныя толькі Гайнаўка. Але калі мы паглядзім ужо на пазнейшыя выбары, то так, перадусім грамадзянская платформа, ну і агулам увогуле так званы гэты дэмакратычны лагер, так, то бок вось той, які сфармаваўся падчас кіравання права і справядлівасці, то бок грамадзянская платформа, левыя і ПСЛ. Так, дарэчы, калісьці мы ўзгадывалі такую асобу, як Еўгеніюш Чыквін, Еўген Чыквін. Гэта шматгадовы дэпутат польскага сейму, этнічны беларус, які ніколі не хаваў таго, што ён беларус. Вось, ён жа таксама пачынаў сваю палітычную кар'еру менавіта як дэпутат ад левых. Пасля ён ужо перайшоў у грамадзянскую платформу. Ну, верагодна, гэта супала ў часе з момантам, калі грамадзянская платформа пачала выразна лівець. Ось, гэта сталася прыкладна там 10-12 гадоў таму. Мне ўжо хочацца как-то выбачыцца за тое, што назваў камуністамі ўсіх беларусаў, всю беларускую меншасць, прабачце. Якія тут яшчэ могуць быць прычыны? Вось просто неяк такія невесёлыя думкі, ведаеш, трапляюцца, бо гэта можа сведчыць і пра нейкую недаінтэграванасць, не ведаю, вось беларускай меншасці ў польскае грамадства. Я не ўпэўнены, што беларуская меншасць яна недаінтэграваная, бо гэта тыя людзі, гэта не прыехаўшыя беларусы. Ну, зразумела. Гэта аўтахтонная меншасць, якая там жыве стагоддзямі. Так. Ось, таму я б не сказаў. Магчыма, нейкая абасобленасць культурная. Плюс яшчэ, вось я таксама бачу такое меркаванне у нейкім артыкуле, дзе выказваўся нехта больш такі сацыялагічны, так, скажем так, што, магчыма, таксама розніца у рэлігіі, напрыклад, так, бо яны ў абсолютнай большасці праваслаўныя. Вось, ну, вакол усё каталіцкае, так, а таксама ж у сваю чаргу польскія кансерватыўныя партыі, яны ўсе вельмі моцна выразна каталіцкія. Гэта таксама вось можа гуляць на тое, што гэтыя людзі не адчуваюць, што вось менавіта кансерватыўныя партыі будуць нейкім чынам прадстаўляць іхнія інтарэсы. Дарэчы, калі мы некалі паедзем на Падляшша, то так, гэта будзе добрая нагода, каб вось размаўляць з аўтахтоннымі беларусамі і запытаць іх, чаму ж вось вы так галасуеце. Ну, дарэчы, цікава будзе даведацца, за каго будуць галасаваць вось тыя людзі, якія вось зараз прыязджаюць, які ўжо таксама даволі масава атрымаюць польскія пашпарты. Насамрэч, гэтага мы не даведаемся, бо людзі, якія ў дадзены момант прыязджаюць, яны распрошаныя па ўсёй Польшчы. Ну да. Так, і то бок, ну, абсалютна немагчыма вылучыць. Ну, магчыма, нейкая сацыялогія будзе. Ну, вось як апытанне польскага Нацбанка. Я ніколі не бачу такіх апытанняў, але магчыма нешта з'явіцца, так, бо ўсё ж такі гэта будуць першыя выбары, дзе, ну, так шмат, бо, ну, ведаеш, тыя людзі, якія, напрыклад, прыехалі ў Польшу 5 гадоў таму, і ў якіх, напрыклад, былі нейкія карані, а такіх людзей шмат. І гэта могуць быць, ну, многія тысячы людзей, так, яны ўжо грамадзяне. Ось, яны ўжо грамадзяне, яны будуць галасаваць, і это будзе нейкі такі новая сацыялагічная фішка, якую, магчыма, нехта будзе даследаваць. Дарэчы, калі нешта такое з'явіцца, і мы пабачым нейкія такія даследаванні, мы, канешне ж, абавязкова падзелімся з вамі. Ну і, дарэчы, асобна цікава і падасобны выпуск, за каго галасуюць украінцы, якія тут жывуць. Таксама будзе вельмі цікава паглядзець. Калі хочаце, каб мы зрабілі такі выпуск, таксама пішыце ў каментары. Абавязкова пішыце каментары, і мы абавязкова зробім такі выпуск, бо мы прыслухоўваемся да меркаванняў нашых дарагіх гледачоў. А мы пераходзім да наступнай тэмы.
Вся Еўропа, падаецца, у прыватнасці Еўрапейскі Саюз, Польшча асабліва, таму што яна прыгранічная краіна, рыхтуецца да магчымай вайны з Расіяй. Мне чамусьці хочацца улыбацца, але гэта ўвогуле не весела. Гэта такі гістарычны смех. Крыху так. Зараз шмат чаго адбываецца. Быццам бы ядравая зброя можа быць у Польшчы размешчана. І Туск абвесціў пра ваенную падрыхтоўку для ўсіх жадаючых і нейкую даволі масавую, там 500 000 чалавек за некалькі гадоў быццам бы хочуць падрыхтаваць. І ёсць штука, што будуць рассылаць нейкія трывожныя кніжачкі усім, хто жыве ў Польшчы, то бок нам таксама дастанецца. Давай пра гэта ўсё распавядзем, што ўвогуле адбываецца, ці трэба трывожыцца, як я, калі гэта распавядаю, і што за кніжачкі мы ўсе атрымаем. Крыху больш за тыдзень таму Дональд Туск вярнуўся з саміта, чарговага экстраннага саміта у Брюсселі і выступіў з, скажам так, праграмнай ваеннай прамовай у Сейме. І, дарэчы, там ён абвесціў і ашарашыў, скажам так, крыху грамадскую думку вось гэтай ідэі з абавязковымі, як было сказана на пачатку, вайсковымі вучэннямі для ўсіх дарослых мужчын, як было сказана на пачатку. Канечне, вельмі хутка высветлілася, што, па-першае, гэта не будзе абавязкова, бо, па шчырасці, палякі адрэагавалі б вельмі дрэнна, калі б усіх загналі. Па-другое, проста немагчыма загнаць 20 мільёнаў чалавек, прыкладна столькі, скажам так, мужчын, так, калі вельмі прыкладна, і ўсіх іх чамусьці навучыць. Гаворка пра тое, што плануецца стварыць нейкую сістэму такой базавай падрыхтоўкі, якая, магчыма, будзе выглядаць нават як проста нейкія вучэнні выходнага дня. Так? З таго, што я чытаў, гэта больш падобна на курсы нейкія, я б сказаў. Трэба падкрэсліць. Ніякім чынам гэта не будзе выглядаць як тэрміновая служба ў войску. Увогуле ніякім чынам. Гэта будуць нейкія базавыя курсы, дзе, па-першае, людзей навучаць, як аказваць першую дапамогу. Бо калі здарацца найгоршае, гэта будуць вельмі карысныя веды для ўсіх нас. Як рэагаваць на тыя ці іншыя справы. Магчыма, як трымаць тую ці іншую зброю проста, бо чалавек, які ніколі не трымаў у руках, калі сутыкнецца з такой сітуацыяй, то проста не будзе ведаць, што рабіць. І гэта не будзе абавязкова абсалютна, але плануецца стварыць нейкую сістэму бонусаў, каб людзей заахвоціць. І, дарэчы, што вельмі важна, ужо пасля выступлення Дональда Туска на трыбуну ў Сейме выйшла адна з лідарак левых Анна Марія Жуковска, якая пачала грымець з трыбуну, што а дзе жанчыны? І, дарэчы, я бачу па рэакцыі шматлікіх журналістак, палітычных каментатарак, што яны таксама сказалі, калі такая сітуацыя, то ўсе павінны, так? І ўрад гэта падхапіў. То бок, гэта не будзе тычыць толькі мужчынаў, гэта будзе тычыцца ўсіх. Я бачу, і Радаслаў Сікорскі быццам пра гэта выказваўся таксама. Пра гэта ўжо выказваліся нават у амерыканскіх палітычных шоу, дзе ёсць Эйзенберг, які атрымаў... Джесі Эйзенберг, так, які некалькі там дзён таму атрымаў з рук прэзідэнта Дуды грамадзянства. На наступны дзень у Late Night Show жартаваў, што толькі ён атрымаў грамадзянства і на наступны дзень даведаўся, што будуць абавязковыя вучэнні для ўсіх мужчын. Да, і там Туск адказваў ўжо на гэта. Насамрэч, па шчырасці, я не бачу ў гэтым нічога дрэннага, я лічу гэтую увогуле крута. Я лічу гэтую ідэю абсалютна крутай. Калі будуць вядомыя нейкія падрабязнасці, то па шчырасці я сам, магчыма, на нешта пайшоў. Так? Я дакладна. Калі можна будзе навучыцца чамусьці проста для сябе і для сваёй сям'і. Так? І давайце так. Пачуваць сябе больш бяспечна. Зраблю, напэўна, дысклеймер, чтоб не выглядала, што мы тут нейкія ваяўнічыя ваякі і зараз там не ведаю што. Зразумела, што мы супраць вайны, але усялякі выпадак лепш быць падрыхтаваным, чым не быць падрыхтаваным, калі да нас прыйдуць. Хочаш міру, рыхтуйся да вайны. Дзейны прынцып заўсёды, скажем так. Окей, падрыхтоўка зразумела. Што з ядравай зброяй? Ядравы парасоль, там, давай разбірацца, што гэта. Так, у сітуацыі, калі з Амерыкай не ўсё так зразумела, так, ці яна працягвае далей браніць Еўропу, ці не працягвае, што будзе з 5-м артыкулам НАТО, так, то вельмі актыўнай зрабілася Францыя.
І што вельмі цікава, таксама далучылася Великабрытанія, якая ўжо не ў Еўрасаюзе, але ў апошнія тыдні Кір Стармер шмат разоў сутыкаўся з еўрапейскімі лідарамі, і відавочна яны будуюць нейкую скансалідаваную, скажу так, сістэму, так, супольную. Адчуваюць сябе еўрапейцамі. Чаму гэта важна? Бо у Еўропе ёсць ядзерная зброя. Перадусім, гэта краіны, якія карыстаюцца амерыканскай праграмай, якая называецца Nuclear Sharing. Так? Это калі амерыканцы даюць сваю зброю некаторым краінам. Перадусім, гэта Нямецчына, гэта Італія і гэта, калі не памыляюся, Турцыя. Ось, і там размешчаная гэтая зброя, і яна, скажем так, стварае такі парасон. Так? Ось, ядзерны парасон, што калі нехта ударыць ядзернай зброёй гэтай краіны, паляціць адказ адразу. Але ёсць дзве краіны ў Еўропе, якія маюць уласную ядзерную зброю. Перадусім, гэта Францыя і таксама гэта Великабрытанія. І Эммануэль Макрон у сваім звароце да грамадзян, які там адбыўся крыху больш за тыдзень таму, абвесціў, што яны распачынаюць стратэгічныя размовы аб тым, каб забяспечыць вось гэтым парасонам ядзерным усю Еўропу, усіх сваіх саюзнікаў у Еўропе. Ідэя, насамрэч, вельмі добрая. Што цікава, права і справядлівасць і перадусім персанальна прэзідэнт Анджэй Дуда, ён шмат гадоў рабіў нейкія там крокі і спробы, каб паразмаўляць, ці прынамсі распачаць нейкую сур'ёзную размову з амерыканцамі, каб Польшчу таксама далучылі вось да гэтай праграмы Nuclear Sharing. Быццам бы гэтыя размовы аднавіліся. Яны, ведаеш, не тое, каб аднавіліся. Проста Анджэй Дуда рабіў гэта дзіўным спосабам, каб заўсёды, ён рабіў гэта публічна. Ён спрабаваў дагрукацца да амерыканцаў праз СМІ. Падчас нейкай канферэнцыі ці размовы з журналістамі ён кідаў такую прапанову. І заўсёды ад амерыканцаў ішла адмова, што не, увогуле не разглядаем такой магчымасці. У апошнія пару тыдняў распачалася сур'ёзная размова, я так назіраў па такім, скажем так, вельмі сур'ёзных дзядзеньках і цёсеньках, якія абмяркоўваюць палітыку, розныя прафесары і гэтак далей, спецыялісты па бяспецы, што вярнулася ў павестку пытанне таго, каб увогуле Польшча мела ядзерную зброю. Уласную. Так, што нават калі, напрыклад, не змогуць дамовіцца Францыя з Великабрытаніяй, бо вельмі файна было б, калі б менавіта дзве гэтыя краіны разам гэта зрабілі, бо разам яны маюць там каля 500-600 разам мацней боегаловак. Так? Гэта ўсё ж такі большая сіла. Але калі ўсё ж такі не атрымаецца дамовіцца, то ў такі выпадку Польшча павінна распачаць сваю ядзерную праграму, каб стварыць уласную ядзерную зброю. Вось такіх галасоў я бачу ўсё больш. Гэта, канешне, вельмі рызыкоўна, па-першае, а па-другое, гэта вельмі шмат часу на гэта трэба. І гэта вельмі дорага. Мы яшчэ нават не пачалі будаваць ядзерную электрастанцыю, так? І тут яшчэ дадатковыя такія вельмі вялікія выдаткі насамрэч. Але польская эканоміка падаецца ляціць і ўверх у сэнсе. Польская эканоміка ляціць вельмі добра, так, яна вельмі стабільная, і гэта вельмі крута і вельмі файна, таму я думаю, што грошы ўсё ж такі, калі трэба, знойдуцца. Калі што, там можна і запазычыць. На мою думку, найлепшым рашэннем было зрабіць нейкую сістэму еўрапейскую, так, на базе французскіх і брытанскіх ядзерных сілаў. Каб грошы не патраціць і было бяспечна. Вядома, на гэта таксама нейкія грошы пайшлі б, але, прынамсі, так не трэба было распачынаць увесь працэс з самага пачатку. Зразумела. Апошняе, што дакладна датычыцца ўсіх нас і у сэнсе дакладна датыкнецца, гэта трывожныя кніжкі, якія нам усім дашлюць цягам года. Я чуў, што нават раней. Так, увогуле, пакуль яшчэ няма канчатковай даты, але я бачыў, што ўжо праз пару тыдняў пачнуць рассылаць нейкія матэрыялы. Гэта, насамрэч, вельмі добра, і я спадзяюся, што людзі зарэагуюць на гэта нармальна, не ў сэнсе вынуць са скрыні і выкінуць у мусарку, так? Што людзі, прынамсі, прачытаюць гэта, і нешта там у галовах людзей дакладна застанецца. Ёсць яшчэ адна важная рэч. Увогуле у Польшчы няма дагэтуль закона пра грамадзянскую абарону. Ён ляжыць у Сейме ўжо год прыкладна. У мінулым годзе ён павінен быў быць нібыта прыняты.
Але дагэтуль ён ляжыць у так званым замражальніку, так, у замражарцы, у маршала Сейму. Чаму яны яго не прымаюць? Я па шчырасці не асабліва разумею. Бо ўсе гэтыя пытанні, і пытанні з трывожнымі кніжкамі, і пытанні з вайсковымі вучэннямі і гэтак далей, для, ну, скажем так, для грамадства агульнага, так, павінна быць усё ў гэтым законе, бо гэта павінна быць такая дарожная мапа для ўраду і для грамадства, што рабіць, калі здарыцца найгоршае. Так. А ўсё ж такі, вяртаемся да кніжак. Што гэта будзе? Гэта проста вось нейкі, не ведаю, гайд, што рабіць падчас вайны? Вось ты вельмі добра сказаў, гэта будзе з таго, што кажуць ужо. Яшчэ няма ніякіх праектаў такіх публічных. Але вось гэта павінен быць такі гайд. Што рабіць, калі будзе час X? Окей, то бок, не ведаю, там сабраць нейкія рэчы, хутчэй за ўсё. Так, што падрыхтаваць, што трымаць, магчыма, дома, запас чаго мець на ўсялякі выпадак. Ну і што рабіць, калі раптам, не дай Бог, а 5-й раніц ты пачуеш паветраную трывогу. Вельмі спадзяемся, што гэта ніколі не здарыцца, але вось так, як я ўжо сказаў, хочаш міру, рыхтуйся да вайны. Трэба быць проста гатовым. І пераходзім да наступнай тэмы. Яна будзе дакладна вясёлая. Хто такі Тадэвуш Батэр? І чаму мы ўвогуле пра яго размаўляем, калі анансаваў, што мы будзем размаўляць пра Караля Наўроцкага? Так, сябры, вось фатаграфія вось гэтага чалавека, якога вы зараз бачыце на сваіх экранах, гэта, каб вы разумелі, не Караль Наўроцкі. Гэта Тадэвуш Батэр. Так, у СМІ выцекла інфармацыя... Онет, мне падаецца, распавёў. Здаецца мне, што першым быў дакладна Онет. Існуе такая кніжка пра аднаго з гангстараў, які у 70-80-е гады, яшчэ ў часы камуністычнай Польшчы, дзейнічаў на тэрыторыі Труймяста. Так, Такі хросны бацька Труймяста. Хросны бацька Труймяста, так. І нейкі спадар, гісторык Тадэвуш Батэр, у 2018 годзе напісаў пра яго кніжку. Гэты гангстар меў мянушку Нікош. Ось. І ў гэтай кніжцы вось гаворка менавіта пра яго. Высветлілася, што пад псеўданімам Тадэвуш Батэр хаваецца ніхто іншы, як сам Караль Наўроцкі. Кандыдат у прэзідэнты. Кандыдат у прэзідэнты, шэф інстытуту памяці народовай. І ўвогуле, ну, па-першае, адразу... Ну, давай так. Базава у псеўданімах няма нічога дрэннага. Не, насамрэч абсалютна няма. Напісаць кнігу пад псеўданімам нармальна. Абсалютна нармальна. Увогуле б не было да Караля Наўроцкага і да Тадэвуша Батэра. Шматлікія журналісты проста нават пішуць артыкулы пад псеўданімамі. Псеўданімы норм. Але Караль Наўроцкі пайшоў далей. Так, ён пайшоў нашмат далей. Так, што адкапалі журналісты? Высветлілася, што Тадэвуш Батэр з'яўляўся ў медыях. Нават на канале ТФОП-1 падчас кіравання права і справядлівасці. Захваліваўся журналістамі ТФОП, нават даволі вядомымі людзьмі, тыпу Цанцкевіч, напрыклад, ёсць такі чалавек. І нават сам Тадэвуш Батэр вельмі моцна хваліў шэфа інстытуту памяці народовай Караля Наўроцкага. Канешне, у гэтых інтэрв'ю ягоны твар быў замазаны, голас быў зменены, ось каб ніхто не здагадаўся. Ну, але, скажем так, дрэнныя журналісты і злыя языкі ўсё раскапалі і ўсё выкапалі. Ось. І атрымалася вельмі крынжовая сітуацыя. Ну, там яшчэ цікава было, што Караль Наўроцкі публікаваў у сваім фейсбуку пост, што Тадэвуш Батэр прыйшоў да яго на спатканне, падараваў яму кнігу і нават аўтограф свой паставіў. То бок, скажем так, лёгкае раздваенне асабовасці, якое прадэманстраваў нам Караль Наўроцкі. Ну, насамрэч, сітуацыя проста крынжовая. Канешне, былі галасы, што нібыта, што гэта можа неяк паўплываць на прэзідэнцкія выбары, але, на мою думку, гэта не будзе мець абсалютна ніякага ўплыву. Вось гэта проста такая смешная, крынжовая гісторыя, вось, і не больш за тое, насамрэч. Ну, якая, хутчэй за ўсё, хутка нават забудзецца. Мне падаецца, што гэта добрая дэталь да ўвогуле партрэта Караля Наўроцкага. Гэта дакладна так. Гэта дакладна так. І, ну, гэта дакладна будзе ў гісторыі, будзе абмяркоўвацца таксама праз шмат гадоў там падчас нейкіх заняткаў па паліталогіі ва універсітэтах. Добра, на гэтым я абяцаў пазітыўную ноту, яна была пазітыўнай. Мы завяршаем наш выпуск. Падпісвайцеся на нас, цісніце падабайкі, абавязкова падтрымлівайце нас на Баймі і Кофе і Патрыоне і заставайцеся з намі.
Польскія выбары прэзідэнта хутка, вельмі, хаця падавалася, што яшчэ паўгады, не ведаю. Всё, яны амаль заўтра. Таму распавядайце пра нас сябрам і сяброўкам, будзем усё гэта абмяркоўваць. І, сябры, калі ласка, памятайце, што ў вас ёсць магчымасць падтрымаць наш падкаст, не выдаткуючы на гэта абсалютна ніякіх грошай. Гаворка пра тое, што вы можаце пералічыць нам свае 1,5% ад падаткаў, якія вы так ці інакш плаціце ў польскі бюджэт. У пастах у нашай суполцы на Ютубе вы знойдзеце інструкцыю, як гэта зрабіць. Гэта вельмі проста, а нам гэта вельмі дапаможа. Дзякуем. Ад сябе толькі дадам, што падаткі лепш плаціць усё ж такі так, а не інакш. Да сустрэчы.